Ой, добрый вечер. 1, 2, 3, 4. Так, 4 дзянькі ўсяго. І канец зіме. Роўна праз 4 дзянькі пачнецца сакавік, вясна. Ура! Прыляцяць звырыя птушкі, і мае сваякі-буслы таксама. А што, калі яны ўжо ў дарозе? Ляцяць, спяшаюцца, а я сяджу тут і нават не рыхтуюся да сустрэчы. Ой, трэба спяшацца. О, Коска пакінула свой каменьчык. Ой, я не ведаю, як мне хутчэй сустрэць птушак, якія вяртаюцца з поўдня. Чароўны каменьчык павінен дапамагчы. З ім можна дзе заўгодна апынуцца. І я буду першым, хто сустрэне птушак. Так, палячу насустрач. А якія коордынаты задаць? Коска як робіць? Выбірае казку ці кропку на карце або глобусе і паляцела? Ой, а з геаграфіяй я пакуль што не знаёмы, у картах не разбіраюся. А вось некаторыя казкі ведаю. Так, у якой казцы ёсць птушкі? Не падкажаце, дзяўчынкі і хлопчыкі? Што? Гадкае качаня! Ой, так, дзякуй. У той казцы і хатнія птушкі, і дзікія лебедзі. О, дарэчы, яны паляцелі на поўнач позна ўвосень, калі вада замерзла. Чаму? Таму што не баяцца холаду. А калі так, то вясной праляцяць аднымі з першых. Правільна? Думаю, што так. Трэба спяшацца ў казку гадкае качаня. Ой, толькі запіску пакіну сваім, каб не хваляваліся. Так, вось. Ой, ой-очки! Добрый вечер, Буслик. Ой, ты где? Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Буслик! Сябры, а вы не бачылі нашага бусліка? Буслик, гуляць у хованкі мы не дамаўляліся. Буслік, выходзь, калі ласка. У нас столькі ўражанняў з выставы кошак, зараз мы табе ўсё раскажам. І пакажам. Відэа самых цікавых кошак запісалі на тэлефон, каб табе паказаць. Буслічак, ну выходзь, калі ласка, хопіць хавацца. Дзяўчынкі і хлопчыкі цябе таксама чакаюць. Буслик, гэта ўжо не смешна. Непрыгожа так сябе паводзіць. Рыся, а што, калі гэта не розыгрыш? Маў, не разумею, на што ты намякаеш, Коска. А што, калі нашага бусліка няма ў пакойчыку? Чуеш? Дзяўчынкі і хлопчыкі нешта гавораць, аднак не магу разабраць. Што вы кажаце, сябры? Запіска? Паляцеў? Запіска паляцела? Так, Рыся, недзе тут павінна быць запіска. Так падказваюць дзяўчынкі і хлопчыкі. Так. О, вось. Ну, толькі гэта не запіска. А малюнак з нейкімі знакамі. Пазнаю крамзолі Бусліка. І хоць дзюбай складана маляваць, аднак мог бы і лепш. І што гэта азначае? Сонейка, радок з матэматычнага знака менш? Гэта не менш, а чарада птушак, Косачка. Гэта птушкі? А я думала, гэта нейкі шыфр. Птушкі. Буслік іх так малюе, бо інакш не ўмее. А што гэта за істота ўнізе? Я такой ніколі нідзе не бачыла. Цяжка сказаць. Буслік то яшчэ мастак. І што Буслік хацеў нам сказаць гэтым дзіўным малюнкам? Што? Чароўны каменьчык? Ой, а дзе мой каменьчык? Ён знік? Рыся, відаць, гэта Буслік з ім некуды паляцеў.
Слухай, Коска, може Буслік нам на малюнку підказку покинув? Ну, куди накіровався? Так, дай я ще погляджу. Унізі, гэта качаня. Рыся, казка про гадкае качаня. Напевно. Так, чакай, а я добра ведаю гэтую казку. Зараз я пайду за Буслікам і вярну яго назад. Ага. Ну, Буслік, не чакала ад цябе такого учынку. І не побаяўся, адзін, без Коскі паляцеў у казку. Згодна, у ёй шмат хатніх птушак, цэлы птушыны двор. Аднак сярод іх ёсць разныя птушкі і не вельмі гасцінныя. Невядома, як яны сустрэнуць Бусліка. О, хоць бы не пакрыўдзілі, як качаня. Ой-ой-ой, хвалююся. Ой, а вось і наш Буслік. О, ну і напалохаў ты нас, Буслічак. Я ж пакінуў запіску, каб вы не хваляваліся. А мы хваляваліся. Навошта ты паляцеў у казку без дазволу, Рмаў? Ну, прабачце, калі ласка. Просто мне хацелася першым сустрэць птушак, якія вяртаюцца з выраю. Сустрэў. Ну, на жаль, не. До канца казкі праляцеў, а лебедзі так яшчэ і не вярнуліся. А чаму ты вырашыў, што лебедзі ўжо вяртаюцца на радзіму? За вокнамі люты. А лебедзі, Косачка, не баяцца халадоў. Увосень апошнімі ляцяць у вырай, калі возера лёдам пакрыецца. Аднак вясной яны не спяшаюцца вяртацца дадому, бо чакаюць, калі добра пацяплее. У лютым птушкі ніколі не вяртаюцца. Праз 4 дні прыйдзе вясна, Рыся. Каляндарная вясна, Буслік. А каляндарная вясна з сапраўднай вясной не супадае, Буслічак. Часцей за ўсё ў першай палове сакавіка яшчэ даволі холадна і бываюць маразы. А як птушкі разумеюць, што прыйшоў час ляцець дадому, што прыйшла сапраўдная вясна? У каляндар яны дакладна не глядзяць. Безумоўна, для птушак сігналам для вяртання на радзіму з'яўляецца павелічэнне светлавога дня. У птушак ёсць унутраны гадзіннік, які рэагуе на павелічэнне дня. Дзень стаў даўжэйшы, час ляцець. Вось яно што. А для навігацыі птушкі карыстаюцца сонцам удзень і зоркамі, калі ляцяць уначы, а яшчэ магнітным полем зямлі. І памятаюць знаёмыя арыентыры – рэкі, азёры і горы. Ой, спадзяюся, птушкі нічога не пераблытаюць і своечасова вернуцца дадому. Застаецца толькі чакаць. Будзем чакаць разам і вяртанне птушак, і сапраўдную вясну. А мульцікі чакаць не трэба. Давайце паглядзім. Што ж, сябры, прыйшоў час рыхтавацца да адпачынку. Мыем тварыкі, чысцім зубкі і ў ложачках сустракаем салодкія сны. Цікавых вам вандровак у снах. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в кут далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай.
разом з нами засинай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай.